кнігі без літар на камунікат.орг. Апошнія пару гадоў жыву я недзе паміж Чэхіяй і Беларусю, але звычайна жыву ўсё роўна у сваіх вершах. Пра лета і градус пафасу. Схавай маё лета у лядоўню, як добры став маразілку, і крочым насустрач новым клубоўням, крыўдам, краінам і філкам. Якасці нашай свабоды ніхто не падзеліць на два. З усіх канатацый слова прыгоды шануем карніз і падвал. Адбудуцца новыя людзі, перамелюцца, перакумарацца, і ў час, калі нас ужо не будзе, нехта ўзгадае пра пятніцу. Знойдзе пасланне схаванае, расшыфруе, дадаўшы лёду. Всё, што мы звалі нірванаю, адно недахоп кіслароду. Хто б ты ні быў, гуляй небарака, нашымі ўласна малітвамі. Ад бобрабора да Вацлавака. Лепшае лета крыху недапітае, неразгаданае, незразуметае, ёсць звесткі, не раз падыхала. Мы мачылі манту і спынялі планету, што зрэшты не так ужо і мала. Власна, недзе паміж бобраборам і Вацлавакам я правёў апошнія колькі год, і зараз хочацца ретраверсіўна паглядзець ад Вацлавака да бобрабора і на жыццё, і на гісторыю. На гісторыю, у якой увесь час некая кадзіроўка нашага жыцця праз лічбы, праз знакі, гады, нумары. І такі верш код X, як бы пэўны працяг верша плюс 375. Код X. Прадзед 58 артыкул. Дзед загад 227. Тэма сачынення «Як мой род правёў канікулы». Вось так і правёў алеем лампады чужых праблем. Бацька 206 па малалетстве, звычайная справа, сам разумееш, троху драпу, троху какетства, але жнеш не заўжды, што сееш. Дзядзька там, іншая тэма, 171, 173, 175, лічылка, а не чалавек. Душа ў асабліва буйных памерах заўжды прачынаецца асабліва памятай. Сон розуму спараджае схему, сон розуму спараджае блат. Мы ішлі насустрач праблемам, як ішлі, проста ззаду, за градатрад. Ішлі, прыйшлі. Вось яны скроні маці, 3, 2, 8. Пячатка звычная лезе ў лапу, ансамбль едзе далей, каўтануўшы фанты. Вазьмі барэ, плюнь у рыла восені. Такая формула, братка. Долі, нядолі, плюсы, мінусы, варыянты. Здаем сшыткі. Гэтыя вершы мусяць з'явіцца у новай кнізе. Яна будзе называцца дакладна «Лотас на асфальце». Я не магу сказаць, калі яна выйдзе, шмат разоў это все пераносілася. Але ў тым ліку будуць там вершы і звязаныя не толькі з Беларусю, больш сур'ёзныя, і больш будзе верлібраў. І адзін з іх, ён, напрыклад, уласна пра Арменію, ён называецца «Даміношкі». Ён напісаўся у горадзе Гюмры, дзе я дзень апынуўся, дзень у дзень, аказаўся там, да, дзень з землятрусам, роўна ў 30 годзе. Немагчыма апісаць, насамрэч, тое, што ты там адчуваеш у гэтым тумане, але я паспрабаваў. Даміношкі. У Гюмры сёння туман, вельмі моцны туман. На вуліцах аніводнай душы. Усё зачынена, аніводнай жывой душы. Мясцовыя кажуць, што 30 год таму таксама быў вельмі моцны, небывалы туман. Мясцовыя кажуць, што немагчыма ўвайсці ў адзін і той жа туман двойчы, а некаторыя кажуць, што з туману немагчыма выйсці ніколі. У вокнах мясцовых блякла мільгацяць лямпы, гаджеты і экраны. Армянская ноч. Ціхая як малітва, сівая як надзея, подлая
як памяць. Толькі ціск бывае падскочыць у кагосьці па той бок шкла, як падскокнула 30 год таму даміношка на абедзенным стале. Яны кастырыліся смачна паеўшы, гасілі рыбу, забівалі казла, аж раптам стары армэн пабачыў, што даміношкі пачалі танчыць. Ёсць такія танцы, што захопліваюць цябе з першых рухаў, асабліва калі гэта першыя рухі даміношкі на стале, кожны з якіх можа стаць апошнім. Ён паслухаў старога і пабег, танцы скончыліся даволі хутка, разам з аднакласнікамі. На сёмы дзень разбору Завалаў вярнуўся дадому ўвесь сівы. 28 гадоў прыўкрасны час, каб змяніць імідж. Так кажуць дасведчаныя стылісты. А дасведчаныя даміношнікі кажуць, што трэба ведаць свой камень, каб выцягваць яго і цягнуць свой камень, сівыя кропкі на чорных руках. Разам з другой кнігай уласных вершаў мусіць калісьці з'явіцца і пераклад, і кніга перакладаў Юрка Істрыка, украінскага паэта, якому я шмат за што удзячны. Гэтак жа я ўдзячны Максу Шуру, які паўдзельнічаў у працы і над публікацыямі некаторых вершаў, што адбыліся на веб-старонках часопіса «Літраж», і за працу над гэтым перакладам. Гэты верш 26 з гэтай кнігі, там 25, кніга называецца «Папяросы». Не знаю, там таксама, там прамаруджваецца выданне гэтай кнігі праз бюракратычныя некаторыя рэчы, але калісьці яна пабачыць жыццё, і там у беларускай версіі ёсць плюс адна папяроска. Это іншы верш Істрыка, не з гэтай кніжкі, называецца «Халаднеча». Халаднеча, каханне маё, ці ты чуеш, які страшны холад, скразняк люты, сказала бы Марта. Яна ведае сэнс. Не ўратуе нішто, ні маўчанне, ні стрэча, ні ўцёкі, не ўратуе нішто, бо холад усё зліжа спрэс. Хоць нібыта зіма адышла, ані намеці, ані завеі, халаднеча сухая, задаўнены туберкулёз, і на целе адбіткі ад шатаў, кагадзе без пантоў спарахнелі. Намаганне згарэць, магчыма, згарэць на сур'ёз. Прарастае цыбуля, і яблыкі вянуць патроху, рассыпаецца ў прах велікодны вянок на сцяне. Дапіваю віно, адбрадзіўшае летась эпохі, і пляшкі шпурляю ў акно, неіснуючы снег. Халаднечы стэрыльнай, неважна, хто мой папярэднік, тут раство не прыйшло, і, напэўна, не прыйдзе той дзень. Партызані ў пакоях, тут шкура на плечы і зэдлік. Ды схавацца ад лёсу, каханая, нельга нідзе. Трэба скінуць каханыя шкуры, праетыя моллю, і вылушчвацца з хаты, з парога сарвацца на бег, рушыць прама на поўдзень, дзе завея, танчыць на волі, каб упасці абліччам цнатлівы беленькі снег. Я вырашыў запісаць 5 вершаў, казалі 5-7, я думаю, 5 дастаткова. Апошні верш пра апошняга гомельскага эсэра. Я рэдка пішу адказы камусьці і рэдка раблю эпіграфы да твораў. Але мы все зараз перажываем вельмі трагічныя часы для нашай краіны. І такія радкі ў паэта брытагаловага Сцебуракі: на захадзе ад Радашковічаў яшчэ можа што і будзе. І хочацца сказаць людзям, якія нібыта дбаюць пра непадзейную Беларусь, што не бывае беларусу рознага гатунку. Калі ты задаешься пытанням, я задаў адзін чалавек пытанне, все-таки у чым розніца паміж заходнікамі і усходнікамі. Я доўга думаў і не змог яму адказаць, таму што не знайшоў, што адказаць. І ўжо праз паўгадзіны, падумаўшы, я зразумеў, што хіба розніца ў тым, што нехта з гэтых двух не лічыць сябе лепшым за другога.
вот такое послание. Это же называется «Апошний гомельский эсэр». Я пил с Полутой Бодуновой под мокрым Белецким мостом. Мы жерли з рыльца так кайфово, стагельный Сэм и Сожский гром. Был саундтреком безыменным, мой родный кут, любимый трек. Ось мы удвоих, нібы з камення, між баязліўцаў і калек. На дроўнядзю маўчання сожа, у нас пульс один намер, не жить, а не сканать не можа. Радзіма, бо жыве эсэр. Жывуць юнацкія надзеі, раён жыве і роў жыве. Бамбічнасць наша не старэе. Жандары ведаюць яе, няма каму чаго даказваць, бо мы стварылі БНР. Все шыльды нашы, ваши назвы не так і важныя цяпер. Ад Радашковічаў на захад нам шчыра пофіг ваш салют, бо мы стварылі ваша заўтра касцьмі тамашаў і палут. Кругами по вадзе не згіне, драпежны мілу сэрцу звер, нічо нікому не павінен, апошні гомельскі эсэр. Я пил с Полутой Бодуновой под мокрым Белецким мостом. Из века в век я пью по новой, одвечный гомельский фантом.